У самым цэнтры горада Бельска-Бяла ўзвышаецца адзін з найпрыгажэйшых гістарычных касцёлаў рэгіёну – касцёл Божага Провіду. Гэта не проста храм, гэта сапраўдны музей барока, дзе кожная дэталь мае свой сэнс. Касцёл, які пачаў будавацца ў 18 стагоддзі, звонку выглядае дастаткова стрымана. Але варта зайсці ўнутр, і перад вачыма адкрываецца раскошны інтэр'ер. Светлыя высокія нефы, пазалочная ляпніна, скульптуры анёлаў і багата аздоблены галоўны алтар. Асаблівую увагу прыцягваюць роспісы і дэкаратыўныя элементы, якія ствараюць уражанне лёгкасці і руху, тыповую рысу барока. Храм будавалі некалькі дзесяцігоддзяў, і таму яго архітэктура спалучае рысы як позняга барока, так і класіцызму. Але галоўная адметнасць касцёла – гэта унікальны амвон у форме карабля. Ён сімвалізуе карабель святога Петра, вобраз касцёла, які вядзе вернікаў праз жыццёвае мора са сваімі хвалямі. А ўверсе можна ўбачыць хрысціянскія сімвалы анёлаў і мачту з крыжамі. Такія амвоны былі вельмі рэдкімі нават у эпоху барока, таму сёння ён лічыцца сапраўдным шэдэўрам сакральнага мастацтва. Дарэчы, падобныя амвоны існуюць яшчэ толькі ў двух касцёлах у Польшчы – у касцёле святога Андрэя ў Кракаве і ў базіліцы ў Кшэшаве. Сёння касцёл Божага Провіду не толькі дзейная святыня, але адна з галоўных гістарычных перлін Бельска-Бялай. Сюды прыходзяць не толькі вернікі, але і турысты, каб пабачыць адзін з самых незвычайных інтэр'ераў польскага барока. Ну што, спадабаўся ролик? Не забывайце паставіць падабайку і падпісвацца на мой канал. Да новых сустрэч, да новых падарожжаў!